Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, интенция этой святой мши, сладковая интенция, просим Бога, Божьего благословения, даров Духа Святого, опеки на Святейшей Панны Марии, здоровья и всех необходных ласков для Матвея и его батьков, Божьего благословения, заступництва на Святейшей Панны Марии и всех необходных ласк для Александры у день народжения. Нехай Христос, просим Божьего володарства для померлых, Ивана Любовецкого год, Ганны Пешковой год после смерти, Ивана Бубина год, Брониславы, Петра Рудович, Мария Янковская, Юзефа Нил Павлющик, Иосиф Дядейко, Тереса Чесла, всех померлых семей Юнцевич и Добровольских. Дорогие братья и сестры, сегодня первая неделя месяца, замена колов ружанцовых, поблагословим воду, поблагословим таємниці ружанця. Дорогие братья и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятив эту воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте хросту. Всемогутный вечный Боже, Ты пожадав, каб праз воду, якая з'являється криницею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі. І отримали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацовані у Твой день, Пане. Однови у нас животворчую криницю Твоєї ласки. І оборони нас від усілякого зла, якое погрожає душі і тілу, каб ми могли з чистим серцем наблизиться до Тебе и отримать Твое збавление. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Пане Єзу Христе, Ти для нас уцеловився от Духа Святого и принял тело с Панны Марии, стал человеком. Просим, благослови этой таємниці ружанця Святого и кожного, кто, ушановуючи Твою Найсвятейшую Мать, буде молиться. Учеников усе, кто будет разважать над таємницами Твоего життя, смерти и воскресения, отримали дары Духа Святого и после закінчення земного вандрования были годными удельничать у вечном житті, який живеш і володариш на веки вечные. Амен. Всемогутный Бог очистить нас от грехов и праз гэтую евхаристичную ахвяру учинить нас годными брать уделу небесной гостини Его володарства. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Хвала на вышинях Богу, а на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе.
Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які бяреш на себе грехи і світу, прийми моління наше, які сядеш праворучайця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Бог, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся, Бог всемогутный, вечный Боже, светло верного люду, ласкаво наполни весь свет Твоею хвалою и дай познать Себе усім народом узянні Твоей правды, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить, у едности Духа Святого Бог вразу все веки вечные. Амин. Читание книги мудрости Сираха. Похвала мудрости у ёй самой, и прославлена будзе яна сярод свайго народа. На сходзе найвышэйшага яна адкрые вусны свае, і перад ягонай магутнасцю будзе ўсхваляць сябе. Тады загадаў мне стварыцель усяго, той, хто стварыў мяне, вызначыў месца для майго шатра і сказаў: у Якубе пасяліся і ў спадчыну прымі Ізраэль. Спрадвеку, з самага пачатку ён стварыў мяне, і ніколі я не перастану існаваць. У святым шатры перад ім я служыла, і так умацавалася на Сіёне. Ён таксама даў мне адпачынак ва ўмілаваным горадзе, у Іерусаліме ўлада мая. Укаранілася я ў праслаўленым народзе, ва ўласнасці Пана, у спадчыне ягонай. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Хвали Иерусалим Пана, прославляй Сион Твоего Бога, бо Йоном отцовые засовы брамал Твоих, благословляйся род Тебе, Сына Твоих. Слово сталося телом и поселилося меж нами. Йон усталевый мир на Твоих межах, и насычает Тебе дворною пшеницей. Он посылает слово свое на землю, вельми худ
Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед им у любові. И Он предвизначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобання своей волі, деля хвали своей, прославленной ласки, якой Он одарил нас во умилованном. Почувши веру про вашу веру у Иисуса Христа и про любовь до всех святых, не перестаю дякувати за вас Богу, успоминаючи вас у молитвах своих, как Бог Пана нашего, Иисуса Христа, Отец славы, дав вам духа мудрости и объявления, у познанні Яго и просветлил вочы сердца вашего, каб вы ведали, у чым надея покликання Ягонага и якое багаті славной спадчыны Ягонай, сярод святых. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хвала Тобі, Христе, якого ввестили народам. Хвала Тобі, Христе, у якого повірив світ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. Пані. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. І воно було у Бога спрадвеку. Все праз Його сталося, без Його нічого не сталося з того, що сталося. У їм було життя, і життя було світлом людей. А світло світить у темрі, і темра не огарнула Його. Було світло правдиве, яке освітляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було, а світ не і світ праз Його стався, і світ не познав Його. Прийшло до свого, і своє Його не прийняли, а тим, хто прийняв Його, дало владу стати Божими дітьми. Тим, хто вірить у ім'я Йогоне, хто не від крові, не від жадання тіла, не від жадання мужа, але від Бога народився. Слово сталося тілом і поселилося між нами. І бачили ми славу Ягоную, славу, яку має від Отця одинародний, повний ласки і правди. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сідайте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Коли ми читали урывак з послання святого апостола Павла до Ефесцев, я хочу прочитати ще раз, щоб ми прислухалися к гэтым словам, вельми словы цікавыя. Все Святое Писание цікавае, але вось так трохи гучыць вельми добра на сённяшні дзень. Святый Павел апостол дякуе, кажучы, благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословлением на небесах. Бо Он выбрал нас у им перед створением свету и призначил нас для усыновления праз Иисуса Христа поводле уподобания святой воли. Он одарил нас во умилованным, это значит у Христе. И далее каже святый Павел, почувши про вашу веру в Иисусе Христе и про любовь до всех святых, не перестаю дякувати за вас Богу. Ось это слово, почувши про вашу веру у Иисусе Христе и про любовь до всех святых, не перестаю дякувати Богу, успоминаючи вас у молитвах своих. Святий Павел дякує Богу, бо чув віру тих, кому обвящав колись віру, але в гэтым випадку віру
Эфесянаў. Гэта вера такая даволі, гэты касцёл у Эфезе быў даволі цікавы, даволі моцны. Мы ведаем, што калі быў сабор Эфескі, які прызнаў боства Езуса Хрыста, это быў такі адзін з галоўных сабораў у касцёле ўвогуле, не толькі ў старадаўнім касцёле, але і для сённяшняга часа. Бо на гэтым сабору вырашылася споры, бо саборы заўсёды вырашалі споры. Спор, што тычыць боства Езуса Хрыста. Гэта значыць, як мы верым. Можа, для кагосьці гэта нічога, але мы верым у Хрыста. Але, дарагія браты і сёстры, у нас у веры павінна быць ясна. Павінна быць троху тэорыі нашай веры. То есть мы павінны ведаць, у што мы верым. І для таго, каб пазнаваць тэорыю, для гэтага ёсць Святое Пісанне. Кнігі, якія мы чытаем. І гэта нармальна, звычайная справа. Мы не можам знаць, напрыклад, медыцыну, не чытаючы кнігі пра медыцыну, не вывучаючы ў універсітэце, што тычыць чалавечага цела таксама. Гэта ўсё па кнігах. Таксама тэхніку не можам разбірацца без кнігаў, без чарцяжоў, без ўсяго іншага. Просто так вось, можам з практыкі там трошачкі, бо але нас заўсёды нехта навучыць. Просто так мы не ведаем нават, як пэўная тэрміналогія называецца, тая ці іншая. Мы вучымся тэрміналогію, каб гаварыць мовай тэхнічнай, медычнай ці яшчэ якою. Мы ўсяго гэтага вучымся, то есть мы пазнаем гэта ўсяго. І таксама рэлігію мы не можам вось так сядзець, і нам тут адкрылася. Бываюць адкрыцця, але вось нават святому апостолу Паўлу, калі ехаў у Дамаск, пан Езус яму аб'явіўся, адкрыў сябе, хто ён ёсць на самай справе. Але ж святы Павел, апостол, перад гэтым вывучаў Пісанні, перад гэтым пазнаваў Бога. Можа, ён добра не разумеў сэнс веры ў Месіяша, які прыйшоў, Месіяша, які збаўляе, і нават пачаў ваяваць супраць гэтага Месіяша, супраць таго, хто быў пасланы Богам. Але мы павінны пазнаць гэта ўсё. Мы павінны хоць троху нешта ведаць. Мы павінны ведаць, што Бог ёсць адзін у Троіцы, Отец і Сын і Дух Святы. Чаму? Бо гэтую веру мы адкрываем у Езусе Хрысце, то есть праз Езуса Хрыста, праз Яго Евангелие, якое Ён нам дае, якое записано, і мы гэтую веру адкрываем для сябе. Мы пазнаем тэорыю веры. Тэорыю, то есть хотя бы мінімум, і мы яшчэ называем гэта словом катэхізацыя. Мы пазнаем нашу веру. Конечно, мы праходзім пэўную хвіліну катэхізацыі ў нашым жыцці, калі мы яшчэ фармуем у нас нашу веру, калі мы яшчэ там дзеці ці падрастковым узросце, ці дзе-то прамінулі гэты дзіцячы падрастковы ўзрост. Ужо пазней мы пазнаем, можа, троху з прымусу пазнаем, але мы пазнаем, хто такі Езус Хрыстус. І мы павінны адкрыць, бо вера ў Бога, яна прабывае з чалавекам, і жыве, можам сказаць, нават з чалавекам праз усё жыццё. Бо чалавек непасрэдна спатыкаецца з Богам, бо так немагчыма. І калі чалавек не будзе спатыкацца з Богам, гэта не значыць, чалавек будзе жыць, будзе існаваць, але пытанне заўсёды гэтага існавання, якаснага існавання, будзе заўсёды станавіцца вялікі пытальнік, чи ён якасна існуе гэты чалавек, чи ён разумее сваё прадвызначэнне тут на зямлі, чи разумее, для чаго ён пасланы. Мы можам глядзець і назіраць сёння на гэта ці разуменне чалавека, чи ён ведае, што Бог ёсць. Мы бачым, як людзі адходзяць ад Бога, як замяняюць веру ў Бога нават нейкімі матэрыяльнымі добрымі жывёламі, камп'ютарамі і так далей, штучным інтэлектам і так далей, таму падобнае. На гэта ўсё спадзяюцца, у гэтым захапляюцца. І потом прыходзіць такая хвіліна, калі гэта тое, у чым яны захапляліся, іх падводзіць, ці той чалавек,
ці то жывёліна, ці то яшчэ штосьці, ці інтэрнэт прыпыніў дзеянне. Я не знаю, што будзе з гэтым светам, калі інтэрнэт раптам раз і знікне. Што будзе са светам тады? Все, лясне. То есть нават я не ведаю, што падумаць, як падумаць пра гэта. Альбо будзе вельмі добра, але ж тут зомбі будзе хадзіць там, не буду знаць, куды дзецца, не буду знаць, куды ісці, не буду знаць, што рабіць у гэтым свеце. Ой, ну гэта вельмі цяжка, напэўна. Але бачым, як яно ёсць, як гэта ёсць сітуацыя. Пагэтаму вось тады, калі чалавек спадзяецца на гэта ўсё і не ведае пра Бога нічога, не ведае абсалютна на каго спадзявацца, наступае беда. Пагэтаму святы Павел гаворыць пра веру, што у вас моцная вера, вера ў Езуса Хрыста, вера ў Езуса Хрыста, у Яго як Бога і у Яго словы, якія вядуць да Бога Айца. Вось гэта вельмі важна, пазнаць веру. Практыкаваць веру, гэта значыць практыкаваць веру праз нашыя малітвы, праз нашыя нейкія такую святую хвіліну, якую мы прабываем з Богам. Гэта ёсць малітва, гэта і ёсць хвіліна той еднасці. Бо ў сённяшняга чалавека не хапае гэтай хвіліны на паяднанне з Богам. Ён не толькі не пазнае, але уцякае, каб яднацца Богу. То есть навучыцца маліцца, навучыцца прабываць з Богам. Дзеля гэтага мы сабіраемся ў касцёле, каб быць хоць і гадзінку з Богам. Мы сабраліся раз у тыдзень, каб хоць гадзінку на гэтую святую імшу, каб стаць перад Езусам Хрыстом. Это вялікая Божая ласка. Не так давно, у чацвер, калі мы яшчэ тут кожны першы чацвер, мы молімся так называемую малітву святая гадзіна вечарам, і неяк адкрылася мяне у інтэрнэце, дарэчы, там такое апавяданне, не апавяданне, але сведчанне аднаго экзарцыста, якога я таксама недобра, ну але ведаў, асабіста ведаў. Ён ужо памёр, ватыканскі вялікі экзарцыст ойцец Габрыэль, і ён сведчыў пра тое, што як сатана адносіцца да малітвы, да той гадзіны малітвы, не толькі да святой гадзіны, але той гадзіны малітвы, пра якую Христос просіць, каб людзі маліліся. І яны вось, і, напрыклад, такое выказванне, калі гаворыць, што тое, што мы гадамі адпрацоўвалі для грэшнасці чалавека, на працягу адной толькі гадзіны можа разваліцца ў пух і прах. На працягу гэтай гадзіны малітвы можа разваліцца ў пух і прах. Тое, што адпрацоўваем, не маем абсалютна ніякага доступу да гэтага чалавека у гэтую хвіліну, у хвіліну гэтай малітвы. Бо гэта святая гадзіна заключаецца якраз на тым, што чалавек у цішыні яднаецца з Богам. Ціхая малітва, не так вось там прачытаць літанне, ружанец, а святая гадзіна святая базуецца на цішыне, што ты свой розум у цішыні сваёй без слоў, без лішняга аддаеш, навучыцца быць з Богам у цішыне, у маўчанні. Вось гэта веліч святой гадзіны, веліч святой гадзіны. І гэта вельмі моцная малітва. І нездарма пан Езус пры аб'яўленні сястры Фаўстыні і іншым святым ён вучыў, што гэта гадзіна вялікая, і прасіў практыкаваць гэтую гадзіну малітвы. Гэта вельмі, дарагія браты і сёстры, сам Езус вучыў. І гэтыя аб'яўленні, прызнаныя касцёлам каталіцкія, прызнаныя як сапраўдныя аб'яўленні. Гэта значыць годныя веры. І мы павінны таксама і прыслухоўвацца, і пазнаваць гэта ўсё, і практыкаваць. Бо не ўсё, можа, часамі ведаем, але нешта дзесьці даведаемся, нешта прачытаем, нешта для нас, можа, раней ці пазней дойдзе у нашым штодзённым жыцці. Такім чынам мы практыкуем дарогу з Езусам Христом, дарогу Евангелия. Ну і, конечно, што сёння кажа святы Павел апостол, любоў да ўсіх святых. Гэта што значыць любоў да ўсіх святых? Так называлі хрысціянаў.
звалі чаму? Таму што гэтыя людзі ядналіся з Богам. Таксама тыя, хто прымае камунію у гэтую хвіліну, можа называцца святым, таму што ён яднаецца з святое святых, з целам Езуса Хрыста. І любоў да ўсіх святых, то есть мы не можам з ненавісцю ў сэрцы да другога чалавека прыняць святога, то есть Езуса Хрыста. Як бы нам цяжка не было, як бы якія б мы адносіны не мелі да другога чалавека, дарагія браты і сёстры, а тым больш нам, хрысціянам, не можна мець дрэнныя адносіны, бо Христос сказаў, сколькі разоў трэба вучыцца прабачаць, што не толькі 7 разоў, а 70 па 7 разоў. Это значыць заўсёды, пагэтаму мы павінны ўсякую ненавісць і ўсякае непрабачэнне свайго сэрца выкінуць. І калі гэта яшчэ хтосьці не зрабіў, павінен чалавек гэта зразумець, што ані да споведзі не можа прыступіцца з-за таго, што не выкіне прабачэнне. Часамі ў споведзі можна ці калісьці пачуць такое: я не магу прабачыць. Ну, што значыць не магу прабачыць? Табе грахі не могуць быць тады адпушчаны, калі ты не будзеш прабачыць, не можаш прабачыць. А як дзе малітва «Ойча наш», а дзе гэта, і не дай Божа гэта знаходзіцца ў сэрцы хрысціяніна. Не дай Божа такое «не магу прабачыць». Што гэта «не магу прабачыць»? Не магу прабачыць, не магу. Злосць, ненавісць, альбо такое помста яшчэ, не дай Божа, тоже. От я зараз пакажу вам, я зараз тут вам адпомшчу. Хто ты зараз пакажу? Ты Пан Бог, што ты зараз пакажаш? Ці д'ябал, што зараз пакажаш? Поэтому, дарагія браты і сёстры, пра любоў, якую да святых, у адносінах да тых, хто знаходзіцца, перш за ўсё, хто знаходзіцца ў адзінстве з Христом. Гэта любоў павінна быць, і Христос называе гэтых людзей, і святы Павел называе гэтых людзей святымі. І бачым сведчанне, якое давалі першыя хрысціяне калісьці перад язычнікамі, для якіх любоў была ўвогуле нечым дзіўным, і яны гаварылі: паглядзіце, як яны паважаюць, як яны любяць адзін аднаго, паглядзіце, як яны адносяцца добра адзін да аднаго. І гэта вось заахвочвала тых людзей, якія не верылі у Jesúsa Христа, стаць на дарогу хрысціянства, і стаць на дарогу нават мучаніцтва ў хрысціянстве. То есть гэта значыць, што і аддаваць жыццё за тое, што каб жыццё было і каб свет, дзякуючы гэтаму жыццю, жыў. Поэтому нехай сённяшняе Евангелие, Слово Божие, якое мы пачулі, то есть мы пазналі тэарэтычна нашу веру, навучыліся, як практыкаваць нашу веру ў нашым штодзённым жыцці для самых сябе ў адносінах да Бога і да бліжняга чалавека, дапаможа нам. Дзеля гэтага мы прыходзім у касцёл, каб папрактыкаваць хоць адну хвілінку сваю веру і каб праславіць Пана Бога, і каб ісці па дарозе да збавення. І няхай Бог усемагутны нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и узышел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца.
веру Духа Святого, Пана і Животворцу, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв раз пророков, веру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для отмщення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амінь. Да Бога, який у своей безмежной мудрости и любовью покликал нас до життя, узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за Христовы касцёл, каб праз сакрамент ён мог усюды сведчыць аб любові Бога да чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца, каб ён быў айцом і братам для ўсіх людзей на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за моладзь, каб набываючы веды аб жыцці ў сусвеце, яна паглыбляла таксама свае веды пра Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто сеє ненавісць у сэрцах людзей, каб нашыя молитвы і ахвярнасць прычыніліся да іх навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто знаходзіцца ў шпіталях, турмах, каб яны таксама пачулі добрую навіну пра збаўцу, які прыйшоў на зямлю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы сярод штодзённых цяжкасцяў умелі захаваць унутраны спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прошу милосердного Бога об избавлении для померлых Ивана Любовецкого, Ганну Пешкову, Ивана Бубина, Брониславу, Петра Рудович, Марию Янковскую, Юзефа Нила Павлющик, Иосифа Дядейка, Тересу и Чеслава всех померлых семей Юнцевич и Добровольских. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. нехай Бог усемогутный одарит своим благословлением и пошле свои дары Духа Святого. Нехай опека Найсвятейшей Панны Марии распостирается над Матвеем и его батьками. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. просим Божьего благословения, заступництва Найсвятейшей Панны Марии, всех необходных класс для Александры з нагоди дня її народження. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. прошу так само Бога Всемогутного, Святлого, Духа Святого для тих людей, від кого залежить спинення воїнів. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. ласки и милосердность для людей покрывдженных, несправедливо осудженных. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И за всех наших ахверодавцев дякую Пану Богу Всемогутному и прошу Божьего благословения для их. Молю Божьего благословения для всех, кто допомагає нам у материальных справах парафії, у духовних справах парафії, Божої ласки для кожного. Особливо молюся ось за нашу таку ініціативу по обновлению решток костела нашего стародавнего. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пане Єзу Христе, Збавця світу, вислухай молитви Твоего костела и приведи всіх людей до досконалої любові і радості вічного життя, які живеш і володариш праз усі веки вічні. Амен. Тихо сюди, спить світ целий, і луги, і гори, а для Бога на небесах
сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Ойче ласкавый, освяти гэтые дары збавенным нарадженнем Твоего Сына, які показав нам шлях правди і обіцяв життя вічне праз Христа, Пана нашого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Условосим их до Пана. Дякуєм Пану Богу нашому. Вот нам это и справедливо. За правди годна это и справедливо, слушна и збагавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святый Ойче всемогутный, вечный Божа, праз Христа Пана нашего, и Он небачное спрадвечное Слово з'явився сярод нас у бачным человечим теле, народжений перед усіми веками, почав існувати у часе, каб узвысить усё, что грех принизил, каб обновить усё створение, а загубленное человечество покликать до небесного владарства. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню, и мы с усими хорами анgelов прославляем Тебе разом с ими вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, гласом на вышиня, благословленный той, кто приходит во имя Пана, гласом на вышиня. Заправды, Боже, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неоспынно сбираешь народ свой, как от усходу солнца до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усім Костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос увоскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Христе, Сына Бога Живого, змилуйся надо мною.
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Гаврыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста, Пана наша, праз якого дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, каб мы могли стать детьми Божьими, тому полные удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небена и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прийстя збавцы нашего Иисуса
Христа. Бо Твое благодарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважая на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, Виталий, не вел тебя далека. Супокой с Тобою, супокой с Тобою. Ранку Божий, Это поедание я святых Тебя реш на себе, грехи свету, смилуйся над нами. Ранку Божий, я Тебя реш на себе, грехи свету, Олесь милосердный, смилуйся над нами. Ранку Божий, я Тебя реш на себе, грехи свету, одарила супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ты увайшов до мене, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амен. Пастушка Маню сказав, народився Христос вам, не ситим у Бетлеємі святим, народився люди всі, створення Бога. А послание то спаснать, треба в Бетлеєм спішать, посяли котенька туди прийшли, жолобі дитя знайшли, Марію з Юзефом. Одний слави моцний Бог, знизився з вишиня смог, і собі ён палацов не придбав, а в стаєнці прозябав, звався і Божа наш. Народжение дивное, светом неспознанное, в чистине Пана Сына почала, ласки годная была, без греха
Помолимся. Пане наш Боже, покорно Тебе просим, раз гэты сакрамент очисти нас от грешных схильностей и да поможи досягнуть жаданого збавления. Праз Христа Пана нашего. Amen. Святый Архангеле Михале, Держи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокусов и пастор злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь в пекло сатану и інших злих духов, які нас губу душу стоють по свете. сестры, некалькі аб'яў на гэты тыдзень. Заўтра 6 студзеня, панядзелак, урачыстасці аб'яўлення Пана. Удзел у святой імшы абавязковы заўтра. Імша будзе наступным чынам у нашых парафіях у Столбцах і Новым Свержні. У 9 раніцы будзе імша паралельна ў Ацэда і Жацерава. Затым у 11 паралельна будзе святая імша у Столбцах і у Сверынава. Затым у час будзе святая імша у Новым Свержні і 18:00 таксама святая імша у Новым Свержні. У Столбцах, прабачце. Таксама у гэты дзень адбываецца благаслаўленне крэйды, кадзіла і вады. А таксама залатых прадметаў можаце прынесці ці так з сабою, ці няхай будзе на вас, каб не згубілася нічога, поэтому, калі ласка, будьце асцярожныя. 12 студзеня нядзеля свята Хросту Пана. Для нашай парафіі 12 студзеня асаблівы дзень яшчэ і таму, што гэта дзень нараджэння для неба айца Фабіяна Малішоўскага, слугі Божага, святого Фабіяна нашага. У гэты дзень члены ружы слугі Божага айца Фабіяна правядуць ружанцовае набажэнства, якое распачнецца ў 10 гадзін. Падчас імшы будзе аднаўленне абяцанняў і складзеных і благаслаўленнем. Таксама па заканчэнні ранішняй святой імшы нашыя юныя акцёры прадставяць вам у вашай увазе батлейку. То есть после імшы на 11 гадзін будзе батлейка. Прашу застацца не толькі бацькоў гэтых нашых акцёраў, але усіх парафіянаў, дзеці стараліся. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры, падтрымаць нашых парафіянаў малодшых, каб яны далей маглі таксама удзельнічаць не толькі калі падрастуць у парафіі, у актыўным жыцці парафіі ў Столбцах, але там, дзе яны будуць жыць, таксама, каб сведчылі нашую веру. І таксама адбудзецца падвядзенне вынікаў конкурсу малюнкаў «Чакаю цябе, добры Божа». Пастараемся так дастойна правесці гэты святочны дзень, і гэтым днём закончыцца ў нас перыяд нараджэння Пана, літургічны перыяд, і будзе уваходзім у новы так званы звычайны літургічны перыяд. Святая імша ў Столбцах у аўторак у 9 гадзін, сераду чацвер у 18 гадзін, у пятніцу у 9 і 18. У суботу у 9 і 19, у нядзелю, як заўсёды. У раскладзе ёсць, можа нам на буднія дні магчымыя змены, калі хто хоча, там бывае інтэнцыю прынясе, то я, калі ласка, запісваю заўсёды, поэтому мы потом інфармуем тых, хто прыходзіць часта на святую імшу, інфармуем і праз Вайбер, і іншымі спосабамі. Падрыхтоўка да сакраменту канфірмацыі, бежмавання адбываецца кожную суботу 18:00 у касцёле тут, і будзе трансляцыя заўсёды па Ютубе, можна праслухаць, вядзе всю гэтую падрыхтоўку ксёндз Кірыл, поэтому мы яму вельмі ўдзячны за эту вялікую дапамогу, духоўную дапамогу для нашай парафіі. Я хочу падзякаваць за тыя, хто прыходзіць так часамі папрацаваць к нам
туда на месяц раскопок, мы там стараемся працаваць, там пэўная працы есть, і скажу, мы нават там накрыли ўсё, і дзе можна працаваць, мы там буржуйку достали, так это все подогравается, поэтому калі ласка, калі хто мае хэнці, там трошечки попрацаваць, бо заўсёды ёсць там праца, хоць невялічкая, хоць там гадзінку, паўгадзінкі, уже такой працы аўралу, якое у нас было там, это стахановская такая, як кажуць, праца была. Мы пакуль закрыли это все, уже так пакуль яшчэ это все, ну, такая погода ёсць. Дзякую вам за вашу працу, дзякую за ўсё яшчэ раз. Хочу таксама будзем распачынаць нанова адведванні калядныя, альбо душпастырскія наведванні, больш правільна так гаварыць. Будзем, можа так, можа з гэтага, але мы папярэдне заўсёды за дзень нейкі, за два будзем званіць тым людзям, каго будзем адведваць, будзем старацца до начала посту усіх наведваць, будзе ксёндз Кірыл мне дапамагаць, поэтому спадзяюся, што ўсё будзе даволі хутка. Вось гэта, ну і галоўная мэта наведванняў, хоць яшчэ раз сустрэцца з сем'ямі, атрымаць Божае благаслаўленне. Вось, я таксама хочу заклікаць, вось, і у кожнага ёсць абраз Найсвяцейшага сэрца Езуса у хаце. І калі жадаеце прысвячэння цэлай сям'і, але было бы вельмі добра прысвячэнне просто прачытаць малітву, гэта добрае. Але добра тады, калі каб была ўся сям'я на месте. Ну вось, если у хаце гэта, я не говорю, что там з Владивостока дзеці должны приехать, ці яшчэ адкуль-то там, ну але по крайней меры, вось, калі яны знаходзяцца, вось сям'я, гэта значыць тыя, якія жывуць у доме. Напрыклад, сын ці дочка маюць сваю сям'ю, гэта яны жывуць аддзельна, гэта іх сям'я. Вось у гэтым лічыцца, што сям'я это тыя, якія жывуць, муж, жонка, дзеці, если малыя. І калі хочаце, каб было такое прысвячэнне, то трэба сабраць сям'ю. Незалежна, муж там праваслаўны, чи жонка праваслаўная, ці яшчэ хто, але вся сям'я павінна стаяць. І яшчэ пры адведваннях, ну, знаеце, ну, трошачки, я не ведаю, ну, можа там, я думаю, што павага павінна быць да святара, да госця, які прыходзіць до вас у хату. Ну, адпаведна апрануцца, так, ну, я понимаю, что в хате бывае горача, і ў шортах чи ў трусах не бегаць, ужо там этот самы, там, ну, і таксама жанчына, ну, так, мінімальна адзетая, знаеце, ну, я тады пляксы адзену на вочы, буду там, это, поцямку свяціць, ужо тады вадою салью ўсё, што можна, этот самы, ну, трошечки так, ну, апрануцца так, ну, неяк троху дастойна гэта ўсё. Я разумею, што мы вельмі прыгожыя ўсе, этот самы, ну, мне часамі не хочацца глядзець на разную прыгажосць. Поэтому так, ну, дорогие браты и сестры, я вас вельмі прашу, так, ну, с павагай аднесціся да вось этих візітаў, так, што ксёндз позвонил, толькі што стаў, падняўся, так, ну, ксёндз, ну, хай. Ну, не хочаш, не трэба, ну, що ж зробіш, ну, ніхто ж на силу не прэцца. Поэтому, калі ласка, так, трошечки сур'ёзна. І па-перше, па-другое, заўсёды кажу, алтарык такі, накрыты столик, чи пэўнае месца, прыгатаванае, хоць мінімальны белы такі абрусак, дзе стаіць крыжык, нема крыжыка, абраз, і дзе свечачка стаіць, і вода свянцоная. Я не ношу за собою воды. Не ношу за собою воды. Ну, уже як воды свянцоной нема, я ношу за собою молитву, и я, ксёндз, посвянцаю воду у хате. Але, поважанные, ну, я не ношу за собою воды. У меня кисточка есть, как посвянцить, бо бывает кисточку тяжко, але уже вода, это повинна быть. Тоже так вот прийти, а где вода, и начинается шукать воды. Запруць, бывае, ў такую каморку гэтую ваду свянцоную, пакуль дастануць. То, щоб я посвянціў бы 2 дома за гэты час, этот самы прайшоў.
пакуль ваду знайдзе. Але, дарагія, это можа троху жартам, але рознае здараецца, розныя выпадкі. Прашу, вось вада свянцоўная, крыжык, свечка. Вось павінна быць гэта вот усё стаяць. Ксёндз прыходзіць, запальваецца свечка, сабіраецца сям'я, молімся, благаслаўлення, некалькі слоў паразмаўляем, спытаемся, як справы у сям'і, як духоўнае выхаванне праводзіцца, як ўжо старэйшыя, як пажываюць, хоць некалькі слоў заўсёды ксёндз некалькі хвілін можна пабыць і паразмаўляць са святаром. Вось гэта, што тычыцца. Зараз сёння першая нядзеля месяца, і мы зараз выставім Найсвяцейшы сакрамент і прачытаем літанне да сэрца Пана Езуса. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану. Kyrie eleison, Христе Лейсон, Кире Лейсон. Христе, почуй нас. Христе, выслухай нас. Отче з неба Божа, Милуйся над нами. Сыне Откупитель свету Божа, Милуйся над нами. Духу Святый Божа, Милуйся над нами. Святая Троица Один и Божа, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, Сына Отца Спрадвечного, Милуйся над Сердце Иисуса во лоне Девы Мати, Духом Святым створенное, нами. Милуйся над нами. Сердце Иисуса со Словом Божьим истотно з'єднане, Милуйся над нами. Сердце Иисуса безмежной величи, Милуйся над нами. Сердце Иисуса святыня Бога, Милуйся над нами. Сердце Иисуса сяліба найвышейшего, Милуйся над нами. Сердце Иисуса доме Божий брама неба, Милуйся над нами. Сердце Иисуса полымнеючее вогнище милости, Милуйся над нами. Сердце Иисуса справедливости и любови скарбница, Милуйся над нами. Сердце Иисуса добрыни и любови полное, Милуйся над нами. Сердце Иисуса всех снотов глубиня бездонная, Милуйся над нами. Сердце Иисуса всялякой хвалы наидостойнейшее, Милуйся над нами. Сердце Иисуса володар из'єднання всіх серцев, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, в яким все скарби мудрости и умелости, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, в яким вся повнота Божства, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, уподобання Отця Небесного, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, з повноти якого ми всі отримали, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, прагад вечных вышиняв, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, терпливое и великой милосердности, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, щедрое для всіх, хто до Тебе звертається, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, криниця життя і святості,
Милуйся над нами. Сердце Иисуса, умилостивление за грехи наши. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, наполненное изневагами. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, злочинствами нашими измученное. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, послухмяное аж до смерти. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, дидой пробитое. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, криница усялякого сутешения. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, житёю воскрешение наше. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, супокой и поеднание наше. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, живая ахвяра за грехи наши. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, збавление тех, кто на Тебе сподяется. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, надея тех, кто у Тебе помираем. Милуйся над нами. Сердце Иисуса, радость всех святых. Милуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету. Вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету. Милуйся над нами. Єзу тихий и покорный сердцем. Учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся. Усемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, даруй им у имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарит на веки вечные. Аминь. О Єсу, наимилейший Откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляется до подножия Твоего алтара. Ми Твоя власність і Тобі належить хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, кабы ще больше з'єднатися з Тобою. Многие з усім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Замилуйся над одними и другими, о Єзу наиласковейший, притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступили от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, Як найхудший вернулися яни в батьковський дом і не згинули од нестачі і голоду. будь владаром для тих, хто помилковать і празня згоду одлучився от Тебе, приведи їх до пристанку правди і единства віри. Каб хутко настала одна учарня и один пастор, подари костел Твой беспечной свободою, дай усім народам супокой и згоду. Ученикам на всей земле от краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, враз якое прийшло для нас збавлення. Йому хвала і пошана навеки. Аминь. Таємницю сакрамента восхваляймо широсе, тратить мов старое право, Боже новый запале, что нам розум не тлумачить, свято веры принеси. Богу вечному Тройце, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, каб мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живеш и владариш на веки вечные. Амен.
Хай буде Бог прославлений, хай славится имя Его святое, хай будет прославлений Иисус Христос, соправдный Бог и человек соправдный, хай будет возвеличено имя Христово. Хай буде прославлено найсвятейшее серце Єсуса, хай буде прославлена найдорожейшая кров Єсуса, хай буде возвеличений Єсус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославлений Дух Святий Судяшитель, хай буде вшанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде вшанована яє святое і беззаганное зачаття, хай буде вшанована полная хвалы яє в небо взяття, хай буде вшанована ім'я Марії, Панни і Матері, хай буде вшанований святий Юзеф, яє пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх аньолах і всіх святих. Амин. О Єсу гостий, пісню хвали прийми, і будь прославлений тепер і навіки. О Єсу, Пане мой, прагну я жить з тобой, Єсу, я твой завжди, тепер і навіки. О Єсу, Боже мой, збавця душі моєї, в серці моїм живи, тепер і навіки. Фаміяне, наш чудотворця, став перший оборонця, нам шлях спавлення покажи, край наш от гріха бережи. Фаміяне, наш чудотворця, став перший оборонця, нам шлях спавлення покажи, край наш от гріха бережи. Фаміяне, наш чудотворця, став перший оборонця, нам шлях спавлення покажи, край наш от гріха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. Одари ласки і хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіана, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амин.